Прычына гібелі палітычнага вязня Андрэя Паднябеннага ў магілёўскай калоніі – удушша, пра што «Свабодзе» паведамілі некалькі крыніцаў пра тое, што 36-гадовы мужчына пайшоў з жыцця. У сацыяльных сетках апавяла ягоная маці. Пахаванне адбылося некалькі дзён таму. Родныя і сябры развіталіся з Андрэем без публічнасці. Як адзначаюць былыя вязні магілёўскай калоніі, Андрэй нават у цяжкіх умовах сачыў за здароўем, аціскаўся, падтрымліваў сябе ў добрай фізічнай форме. Мужчыну часта кідалі ў ШИЗА, пазбаўлялі перадачаў і падтрымання з волі. Андрэй зазначаў, што былы начальнік ПК нумар 15 Алексей Лазаренко збіваў яго. Тыя, хто быў побач, згадваюць мужчыну як аднаго з самых добрых і разумных вязняў у калоніі. Андрэй нарадзіўся ў расійскім Хабараўску, але з дзяцінства жыў у Беларусі. Пасля масавых пратэстаў у лістападзе 21-го яму прысудзілі 16 гадоў і 8 месяцаў калоніі, абвінаваціўшы ў шэрагу цяжкіх артыкулаў. У Андрэя засталіся жонка і двое малых дзяцей.